Доброго ранку. Привітання. Шановні глядачі, радий вітати вас у нашому доброранку. Ви познали, хто до нас сьогодні завітав? Дитячий казочник. Ганс Христіан Андерсон. Сьогодні Лесик буде у образі усіми любимого казочника. І можете повіншавати мене. З чим? З днем народження. У гэты вясновий день усі відзначають народжини Ганса Христіана Андерсона. А ви не хочете уявити себе відомими журналістами і взяти у мене інтерв'ю? О, давайте поспробуємо. І ви собі так само задавайте питання нашому казочнику. Я буду рада відказати на кожне. А можна я почну? Поважаний казочник, откажите, коли ласка, ці добрим учнем ви були у школі? Дякую за питання. По правді кажучи, не вельми. Я весь час робив помилки, і наставники завжди робили мені зауваги. Я б у гэта не поверила. Хіба може знакомитий письменник писати з помилками? Открию вам секрет, що може. А зараз питання від нашого глядача. Ён питається, а де ви народилися? З радістю откажу. Народився я у Данії, у городі Копенгагені. Ганс Христіан, а колькі казок ви написали? Спочатку ви откажите, які з моїх казок любите. Я вельми люблю ваші казки «Дюймовочка», «Кресиво», «Принцесса на горошине» и «Снежная королева». А якая цудоўная казка, брыдкая качаня і якая трапяткая гісторыя, дзяўчынка з запалкамі. Цудоўна, што вы ў маіх казках разбираетеся і ведаеце іх сюжеты. А колькі усяго казок ви написали? 150. Ух ты, быць такого не можа. А чаму не? Паспрабаваў напісаць одну гісторыю, чытачам яна спадабалася. Потым паспрабаваў другую, трэцюю. Паважаны Андерсон, а якая казка вам самому больш за ўсе падабаецца? Дайте подумать. Могу сказать, что гэта казка «Русалочка». І мне яна вельми падабаецца. Я люблю книжку перачытваць і мультфільм про русалочку глядзець. Паважаны Ганс Христіан, а вы з самага дзяцінства марылі стаць дзіцячым пісьменнікам-казачнікам? Зусім не. Я марыў быць акцёрам. Напэўна, вы б хацелі сыграць якога-небудзь героя сваіх казак. Вельмі, але ўсё гэта так і засталося марай. Ні ў адным спектаклі за ўсё жыццё я так і не сыграў. Затое зараз столькі спектакляў зроблена паводле вашых казак. І дзеці, і дарослыя з задавальненнем наведваюць тэатры. А яшчэ вядомы казачнік не любіў сядзець на месцы. Самым любімым заняткам для яго было падарожнічаць. І многа дзе пабываў Андерсон? Наведаў каля 30 краін свету. Гэта пры тым, што раней не было ні хуткіх паяздоў, ні самалётаў. Так, але падарожжы натхнялі на новыя цікавыя сюжэты казак. Дзякую вам за інтэрв'ю. А зараз давайте паглядзім мультыплікацыйную казку. А хто якія казкі любіць чытаць? У мяне ёсць цудоўная кніжка «Казкі народаў свету». І я вельмі люблю яе перачытваць. І якія казкі табе здаюцца больш цікавымі? Нават не магу выбраць адну. Але я заўважыла асаблівасці ў казках розных народаў. Напрыклад, чым адрозніваюцца беларускія народныя казкі? У беларускіх народных казках вельмі шмат гумару. Амаль у кожнай высмейваецца сквапнасць, упартасць і глупства. А, напрыклад, чым адрозніваюцца англійскія народныя казкі? Гэтыя казкі мне вельмі падабаюцца. Звычайна яны пачынаюцца так. Быў у караля і каралевы сын, і адпраўляўся ён вандраваць па свеце. Вось. І герой англійскай казкі заўсёды сам спраўляецца з усімі цяжкасцямі, якія сустракаюцца на яго шляху. А я вельмі люблю французскія казкі. Там заўсёды шмат чароўнага. Феі, прынцэсы. Але ж могуць быць і людаеды, і злосныя ваўкі. А вось у італьянскіх казках героі любяць спяваць. Ла-ла-ла, ла-ла-ла. А ўсходнія казкі вельмі прыгожыя. І адзін з галоўных герояў там заўсёды нейкая незвычайная істота. Чароўная птушка ці джин. Але ад любой казкі адарвацца немагчыма. А давайте сёння паспрабуем напісаць сваю невялікую казку. Якія там будуць галоўныя героі, вырашайце самі. Галоўнае прыдумаць сюжэт. А яшчэ можна самім зрабіць ілюстрацыі да сваёй казкі. Калі захочаце, можете даслаць іх нам.
Адрес пам'ятаєте? Город Минск, вулиця Макаенко, 9. Програма «Доброранок». Чи можете скористатися електронною поштою? dobroranak.tv@gmail.com. Будем чекати від вас листов з казками і малюнками. А зараз глядім яшчэ один мультфільм. А давайте наладим казачную викторину. Ой, Мы ўсё казачнае вельмі любім. так, Тады узгадаем казачных герояў з самымі выдатнымі уласцівасцямі. пачынаем. Слухайте уважліва і калі ведаеце, адразу адказвайце. Мы з гледачамі гатовыя. Тады назовите казачную гераіню з самымі доўгімі валасамі. Мой адказ, Рапунцель. Я не раз уяўляла сябе на месцы гэтай прыгажуні. Быццам сяджу ў высокай вежы, а коска моя звісае да самай зямлі. Правільны адказ. Пачакайце. І ў мяне ёсць адказ на гэта пытанне. Ты каго-небудзь яшчэ ўзгадала? Так, Варвару красу, доўгую касу. Памятаеце такую прыгажуню? І твой правільны адказ прымаецца, Аліса. А які адказ выберуць нашы гледачы? Гледачы ўспомнілі Златаўласку. А, гэтая дзяўчына таксама магла пахваліцца сваёй прыгожай прычоскай. А цяпер давайте ўзгадаем самага дужага казачнага героя. Вот з былінаў. А яшчэ у нашых казках самы дужы мядзведь. А цяпер папрашу назваць самых маленькіх казачных персанажаў. Дзюймовачка, Хлопчык з пальчык. маленькі мук. Вы цудоўна справіліся з заданнем. Можна зрабіць невялікі перапынак. І няхай ён будзе мультыплікацыйным. Сябры, а які казачны герой вам імпануе? Як? О, і нам ён таксама падабаецца. А зараз уявіце, што гэты герой завітаў да вас у госці. Ой, здорава! Падумайце, калі ласка, пра што б вы з ім гаварылі. І ў якія б гульні гулялі? І чым бы вы яго частавалі? І які падарунак можаце яму падрыхтаваць. Для прынцэсы прапаную упрыгажэнне. А для чароўнага гноміка можна падрыхтаваць новы каўпачок. А Вінні-Пуху ці якому-небудзь іншаму мішку можна падарыць які-небудзь салодкі ласунак. І можа разам вы пачытаеце казкі. Фантазіруйце, калі ласка. І яшчэ цудоўны занятак для сяброў. Разам глядзець мультфільм. А давайте яго зараз і паглядзім. А зараз надышоў час развітвацца. Ой, так не хочацца з гледачамі расставацца. Гэта зусім ненадоўга. Хутка мы сустрэнемся зноў. Калі ласка, правядзіце гэты цудоўны вясновы дзень з карысцю. Падыхайце паветрам, паназірайце за вясновымі пупышкамі на дрэвах. І паслухайце спевы птушак. І толькі калі ласка, ні хвілінкі не сумуйце. І да хуткай сустрэчы зранку У нашым добраранку!